Як вогнішча, храбусціць там нешта траскаціць. Добрага вечарочку ўсім. Утульнага цёплага вечарочку. Спадзяюся, ўсе ў хаце. Ніхто не мерзне. Зараз пачакаем, пакуль з'явіцца ў нас на ютубе трансляцыя. Штосьці яна спазняецца, і гуку пакуль што я не чую, але ўсё павінна наладзіцца, праўда? Як-небудзь паціху патроху, пакрысе парасе, як кажуць. Часам, некаторыя. Часам. Усё, з'явіўся гук. Можна вырубацца. Ну, у сэнсе таго, што гук вырубіць на ютубе, каб нам не перашкаджаў. Так, вітаю вас, мае даражэнькія. Мы сёння будзем лутаць з вамі разбурную чыгунку. На мінулым стрымы я зараз зноўку згадаў сабе гэтае. Мы апынуліся невыпадкова у іншай лакацыі, з процілеглага боку ад... Як яго чакайце? Колькі у нас там часу? Сярэдзіна дня. І у нас пакуль што яшчэ халадно. Так, мы апынуліся з другого боку лакацыі, якая завецца ў нас загадкавае возера. Мы не туды звярнулі. Не ў тыя дзверы, як жартуюць часам. Так, чакай, чаму у нас поўныя кішэні? Чаму у нас перагроз? Мне падаецца, што я ж тут усё ўжо лутаў. Пуста. Пуста. Ну, давай сюды скінем усё. Так, гэта не трэба, бо там я памятаю, што маюцца. У нас, як яго... Эй, халера. Гэтая, ложак. Ложак маецца туды, куды я хачу зайсці зараз. Жанчына есці хоча. Гарбату мы з сабою пацягнем, вядома. Адзежу мы даробім як-небудзь. А дзе мы тут яе даробім? Варштат дзе? Тут варштат ёсць? Штосьці мне падказвае, што нема. А не, вот же, вось жа ж ён, правда? То бок нам трэба гэта сюды пакласці пакуль што. Маецца на ўвазе вось гэта. Гэта, вядома, таксама мы сюды пакуль што скінем, як краніцу тканіны. Потым паглядзім. Так, гэта што ў нас? Газіроўка. Газіроўку мы з'яму. Таксама, як гэтая ежа, яна нам прыдасца. Гэта я выкладаць зараз не буду. Пацягну з сабою. Так, добра, 93%, што вельмі карысна. Гэта нам усё трэба сюды паспіхваць, бо гэта мы потым будзем цягаць ужо ў наступныя, як яго, лакацыі, дзе трэба будзе вазнаўляць. Так, ножовка ёсць. Гэта мы зараз пакладзем зверху. Загастрыць, хай ляжаць. Так. Сюды інструменты. Інструменты, кажу. І вось гэта скідаем. Вось што пакладзем вось тут. Так. Так, давай сюды яшчэ вантробы. І вось гэта высушаныя скуры. Глядзім, металабрухт скідаем. І гэта таксама пакуль што сюды скідаем. Што такое? Оу, дзякуй за фоллоу. Вітаю. То ўзаемна. Дзякуй за фоллоу. Чакаю, штосьці я не бачу. Слухай трансляцыю. Дзякуй, што зафолловіўся. І звярнуў мою ўвагу на тое, што чамусьці у мяне плеер не бачны. Вось гэта дзіва. Інспектор неякі пайшоў у запуск. Як справы, дарэчы? Чакай, твой нік Дзіянскі. Дзіянскі, вітаю. Так, ну, карацей, штосьці у мяне відэа няма, а у вас, я спадзяюся, што ёсць. Не ведаў, што ў залагандаркі ёсць беларускай. Я Дзіянскі. Дзякуй, што патлумачыў. Я таксама не ведаў, таму што... Бляха, слухайце, вантробы тут перашкаджаюць, таму што мне гэта падказалі, калі я праходзіў на украінскай. А у мяне украінская была праз тое, што яна была з ЕГСу, з Epic Games Store. Так, трэба штосьці пакласці ўніз. Уніз, давай сюды. Вось гэтую скору тады ўніз і пер'е таксама ўніз. Усё, гэта нам на рамонт.
Як у нас по вазе? 31. Занадто багато, слухайте, усё роўна. 2 бляшанкі. 2 нам не трэба, вядома. Зараз мы скінем. Я, калі што, просто рыхтуюся да пераходу, там трэба будзе яшчэ нам шмат паляваць, бо там бадзяюцца ваўкі, мядзведзі, лосі часам бываюць, таму чакае нас зараз даволі актыўныя баявыя дзеянні. Пакуль мы будзем швандацца тут у бліжэйшым асяроддзі. Так, каменьчыкі. Я не ведаеце, варта з сабой іх цягаць. Чаму? Таму што ў нас ёсць 3 стрэлкі, 4 стрэлкі, выбачаюся, каб упаляваць і падвысіць сваю навычку карыстання лукам. Праўда ж? У нас жа ж лук 4-го ўзроўню. Ну, нам зусім трошкі засталося. То бок, такім чынам зараз каменьчыкі гэткія я вось тут на выйсці пакіну. І трэба гэта не забыцца ўзяць з сабой, дарэчы. Яно ж 5 кіляў важыць, паскуда такая. Так, цяпер вельмі мала гуляю гульняў па-беларуску, а ўвогуле ці цікава гульня гэтая? А то захацеў пагуляць штосьці. Ну, па-першае, на YouTube, калі ты перайдзеш, тут ёсць плейліст з сюжэткаю. Сюжэтка бясплатна, яе не трэба купляць гульню насамрэч. Калі табе зацікавіць сама гульня непасрэдна пасля сюжэткі, яна яшчэ, дарэчы, не канчатковая, бо 4 часткі выходзіла, 5-я яшчэ ў працэсе, і абяцалі напрыканцы мінулого году, але не выпусцілі. То бок з'явіцца, спадзяюся, што ў 25-м годзе нарэшце, і завершыць гэтую гісторыю Маккензі. Так, і я ўжо Астрад дзеўчыну завуць. Вось, такім чынам, а вось падабаецца ці не, то глядзі стрымы. Як ты бачыш, ужо гэта 11-я нумарная частка гэтага менавіта праходжання, бо да гэтага было яшчэ некалькі смерцяў. Так, я вось не памятаю, ці у нас на выйсці не было. Не было ніякай ежы, мы тут упалявалі толькі аднаго, ай божах, ну як таго ваўка. Так, вады таксама не шмат, слухайце. Калі мы трос скінем там, калі дойдзем, усё добра будзе, а прыгадайце ка мне надвор'е, якое у нас сонейка маецца, ці мне трэба будзе, калі што вытрачаць. Сонейка не мае, і снег пайшоў. Халера цябе бярэ, ну просто, блядь, ні дзяку, ні на сяру. Ну куды гэта ўсё? Я тут лутаўся ўжо. Не лутаўся. Так, але вось тут чамусьці капот падняты, а тут не падняты. Хто зрабіў? О, бляха. Гэта мне ўсё трэба, гэта ўсё карысна. Пусто. Тут я быў, значыцца. Ага. Это я просто забыўся праверыць капот. Што па надвор'е? -7 у нас. -7 дэфіцыт. То бок мы ні паходнікам, ні кавы гэта ніяк не выправім. Ну, такое. Гэта непрыемна. Як на мой погляд, ці варта гуляць у гэтую гульню? Варта. У яе шмат што ёсць цікавае. І пры гэтым пры ўсім, колькі б ты не спрабаваў пагуляць у яе аднолькавым чынам, тебе не атрымаецца. Заўсёды штосьці адбываецца іншае. І мне гэта вельмі падабаецца. Вось, пры гэтым пры ўсім ёсць даволі складаныя задачы, ёсць дасягненні ў Steam. Вось гэтая версія ўжо са Steam, таму што ў Steam ёсць беларуская версія, таму я яе набыў асобна ад EGS. Вось, і маем задавальненнем праходзіць яе вось на беларускай. Так. Што можна скінуць? Давай не гэта, калось гэта. Так, запалкі, но гэта не тое, што, правда, варта скідаць, каб палегчыць сабе жыццё. Зусім, ты трэба, ведаеце, ўсё ж такі нейкім чынам здабыць сабе гэты няшчасны заплечнік. Ці то лося забіць, ці то ісці на лакацыю, дзе гэты заплечнік ляжыць пячора. Вось неяк так.
Ну, добра, давайте, пакуль мы не змерзнем, пойдзем на паляванне. Нам трэба ўсё ж такі нейкае мяса, нейкае штосьці такое. Так, а што ў нас 24 ёсць? Ну, мы ў любым выпадку ператрываем дзень. Сотні. Але далей будзе складаней. Вось тут мне не падабаецца, што ёсць 2, а можа і 3 нават ваўкі. На нашым шляху. Чаму я пра іх падумаў? Таму што, па сутнасці, лепш за ўсё нам бы зараз скочыць туды далёка, ось пад тую скалу, за тую скалу. Падалося, ці я башку убачу ягоную ваўчыную. Так, пакуль што цёпла. Цікава, што гэта такое? У нас вецер ёсць, а мы не мерзнем. Як гэта адбываецца? Колькі тэмпература? -5. Вось зараз бы паходнік разам з гарбаткаю гарачаю гэтую тэмпературу кампенсавалі б. Трусы 1-2. Ну, тут можна прайсці і з правага боку, і з левага боку. З левага больш кароткая і надзейная. Так, добра. Пакуль жывёлаў гэтых не бачым небяспечных у выглядзе ваўкоў і мядзведзяў. Так. Ну і лося не бачу. А вось лось быў бы тут просто супер. Нікога нема. Так, я зачыню дзверы в гэтую калітку, каб можна было прайсці. Так, на нашым шляху яшчэ будзе пячора, я памятаю. Там лось будзе, ой, лось, божахна, алень будзе ляжаць, забіты. Вось тут больш-менш бяспечна, тут 2 ваўкі бывае на версіі. А зачыніў я таму, што калі будзе ў кішэнях нейкае мяса ці скура, то проста знізу могуць прыйсці. Ваўкі маецца на ўвазе. Да і мядзведзь таксама, тут невялічкая прастора. Ён таксама тут сягае. Вецер цёплы адносна, але ўсё рано перашкаджае, каб ісці хутка супраць яго. Так, тут таксама можа быць воўк. Цішэй, малая, цёпла ж, усё добра, не скавыч. Нешта, слухайце, ні ваўкоў, ні дроў. Ні першага, ні другого. Нема. Так, уніз варта ісці. Рагозу не бачу. Значыцца, не варта. Лутаем пячору і сыходзім адсюль. Вось не памятаю, што ў той шчыліні. Пусто, пусто, пусто. Па ўсім тут выглядае пусто. Дровы. Дровы нам прыдадуцца. Тут цёпла ж, правда? Так, цёпла. Бачыце, плюс 25. Ай, выдатна як.
што ў нас рызыка расцяжэння. Перажывем як-небудзь. Так, што мы можам зрабіць, пакуль мы там адаграваемся 15 хвілінак пачакаць. Давай. О, Сонік садзіцца, глядзіце. То нам варта ісці, праз тое, што Соніка сядзе і будзе цёмна. А мы яшчэ да хаты не дайшлі. Так, я ліхтар з сабой узяў, не забыўся. Малайчынка я. Так, вось бачыце, алень. Мы яго будзем лутаць, але не зараз. Мабыць, там пераход на нейкую іншую лакацыю, я ўжо не памятаю. Так, гэта у нас разбураная чыгунка. Гэта азначае у нас наверсе попельны каньён. Нешта такое там было, правда? Ці даліна белай ракі. Штосьці гэткае. Так, пакуль што на каньён больш падобнае. Такі пераход. Есці ўжо хочаш надта моцна. Зараз штосьці з'яму. Воўк. А што ён тут робіць, чакай. Хоць я не памятаю ўвогуле гэтую часціну мапы. Хоць ты забі мяне, не памятаю. Зараз стрелу. Ага, спужаўся. Чулі? Заскавытаю ўзбег. Гэта ж не можа быць? Не можа быць. Іншы свет, там, дзе знаходзіцца аэрадром. І забруджаная зона. Тут не можа быць. Бадзёмся тут, валацуга. О, чуеце, ветер сціх. Цудоўна. Блядь, што ты такі жорсткі? Равеш як шалёны. Перапужаў. Дзе ты? Ось так ось. Не завіхайся. Ведай наших. Так, дзяўчына, тут ты паесі. Вядома. Яшчэ масток. Яшчэ нейкі масток. Я зусім не памятаю гэтую частку. Куды мы ідзем? Курпікі. Пешаходны мосцік расхістаны. Вось гэта штосьці знаёмае. Такі пераход. Так, я бачу аленя з правага боку. Так, я халя тут сабе. Так. Некие дубы. Олень. Ёсць уражанне, нібы мы абышлі локацыю з іншага боку. Просто, так бы мовіць, па правым краі. Там, зразумела, нейкія
Обрыв, правда? Damn, I'm freezing. Тема опублися. Холера выведа. Олень тут скаче. I could eat a horse. Так, вядомо. Sandlot, 'cause I love Вядомо, horses. ти б коня з'їла, навіть не зауважила. Що той конь тобі? На 2 дні, мабуть, максимум. По калоріях. Ще один. Так, а ось камінчик. Він виглядає, ніби гэта менавіта той, який нас спалохався. Один спалохався, а другий атакував нас. Так, камінь бачу, до якого можна прив'язати той трос, який ми з собою носимо. Закінчило їсти готерогоз без конца. Так, ось бачите, тут суход до нашої локації. І ось тут скінчається. Ми вийшли отсюда і пішли в той бок. Ось. Добре, трос зачепили. Можемо йти до хати. Ми не повинні згубити шмат хп. Тут... так, ці можна випити. Ось гэта можна. Где тая паскуда, якая бегала ад нас. Я яго не хочу хаваць зараз, тому што калі воўк апынецца заблізка да нас, дыстанцыя, во, бачыце, раве зараз на нас, то ён будзе атакаваць. Ой, дзякуй Богу, трапіў. До рукі трэсліся, як у алкаша. Все, вяртаемся. Вяртаемся, там ёсць хата, там ёсць ложак, там шмат што можна залутаць, там будзе даволі багата, і трос там таксама маецца, але мы пойдзем ужо адваротным шляхом. Па сцежцы, праз тую браму. Ваўкі у нас тут, мы ведаем, што праз тыдзень толькі рэзнуцца бойны, забітыя толькі што. Вось такія справы, так што. Зараз павернемся ў хату. А, боже, я думаю, што за шоргаценне гэтае. Потым узгадаў толькі, што гэта ж алень тут быў. Ну так. Зараз падумаў, можа ўпаляваць, але узгадаў, колькі тут ісці яшчэ да хаты, то перадумаў адразу. Даволі далёка. Так. Па сутнасці, што нам тут рабіць вось на гэтай частцы мапы? Тут нічога і няма. Тут абрыў кудысьці ў той бок, невядома, куды ён вядзе. Можна будзе, калі вядома, адкрыць гэтую карту, знайсці офлайновую, паглядзець, куды ён вядзе, але ж гэтая мясціна, па сутнасці, яна толькі патрэбна нам будзе, калі картаграфіяй займемся. Будзем замалёўваць усе адметныя месцы гульні. А тут, бачыце, гэты расхістаны мост. Ён адзначаны як асобнае месца.
Вось, так што не хутка, зусім не скора мы гэтым будзем займацца тут. Нічога тут цікавага няма. Жалуды шукаць, но гэта толькі для ежы. Калі будзем па рэцэптам займацца кулінарыяй, гэта таксама будзем рабіць, калі што. Але зноўку зусім не скора. Так, дзякуй Богу, завіруха не пачалася ніякая, нягледзячы на тое, што снег пайшоў даволі моцны. Сюды. Трэба глядзець галінкі. Бо дровы нам патрэбныя заўсёды. Во. Так, ну пакуль не блага. Адзінае, што халадно. ХП губляем, але адрэсаем яго, адгенеруем. Бо у нас гарбата ёсць з бярозавай кары зробленая. Яна нас уратуе. А як прыемна, божах, як прыгожа. Не ведаю, як у вас, а у нас сёння халадно. Вось зараз прыблізна на вуліцы каля 5. Халера. Гуляў без шапкі. Шпацаравалі з жонкаю. Голова змерзла. Як зімою. Што гэта? Гэта не тое. Так. А у тым боку вось не памятаю, ці варта ісці ў той бок. Мне падаецца, штосьці там расло, тыпу бярозка, ці клён, штосьці такое. 2 трусы, зразумела. Гэта не тое, што я шукаю. Трусы, калі што, каля хаты таксама ёсць. Подбираем. Трэба акуратна тут, бо, як я вам казаў, тут звычайна 2 ваўкі. Вось тут вось, побач з намі. О, алень. Трэба адзначыць сабе, што сюды трэба будзе зайсці, залутаць яго. Бо, па сутнасці, тут на версію 3 аленя. Запомнілі, запісалі. Раніцаю трэба заўтра будзе выйсці. Добра, калі з паходнікам, но ўжо калі не, то трэба злавіць гэтае добрае надвор'е. Мабыць, варта было правей ісці. Я тут хацеў паглядзець, ці ёсць тут нашыя ваўкі. Так, уже цямнее. Мне звычайна вось тут па цэнтры бадзяюцца. Бо лацугі гэтыя блахасныя. Містер Лейк. А, гэта называецца Містер Лейк. Загадкавае возера. Цікава. Асобная лакацыя так называецца, і тут лакацыя называецца так само. Аднолькава. Гэта трохі падманвае, вам не падаецца так? Што у нас? Курпікі ёсць якія-нейкія. Штосьці там сядзіць падобнае на курпіка, але гэта не. Просто такая тэкстурка снегу. Вось заўважце, мы з вами літаральна нядаўна з'елі пачак крэкераў. А яна ўжо голодная. Вось яна ўжо скажа, што выбачаюся, не трэба есці, я б коня з'ела, ці штосьці падобнае. О, боже. Мне зараз спалохаў вось гэты сцяг. Так, ваўкоў няма, што дзіўна. Што дзіўна, што ваўкоў няма. Насамрэч тут даволі часта
Даволі часто тут складана, праз тое, што хадзім яшчэ. Хай себе памерзнем крыху, вось тут дзве машыны. Чую там гэтыя кохкаюць. Курпікі. О, недзе ўсё ж такі раве. Гаўкае. Кагосьці ён там агрыцца. Тут пусто. Ну, мы можем упаляваць яго зараз, а можем упаляваць пазней, раніцаю. Я за раніцу. Хай ён себе тут бадзяецца. Што мы тут? Reminder, don't forget to check Don's lockbox. Добра. А яно у нас акурат такі... Ага, ось дзе волк ляжыць, дзе мы забілі волка. Тут направо у нас был олень, мне падаецца, ну штосьці такое. Ну, карацей, будем ісці да оленя, лутаць іх. То ў такім выпадку зайдзем, возьмем гэтым таемнічую скрыньку гэтую. І ўсё, грэцца. Ага. Спачатку мы возьмем ліхтар у рукі, а потым ужо будзем скидать усё. Так, давай, дзяўчына, глядзі. У нас багата было вось. Кинуть усё. Хай сохнуць. Стоп. Злева плита. Так, вось зараз мы. Пательня. Цудоўна. Зараз мы скінем, бачыце. 48, ага. Як вам? І гэтае, давай, вось яшчэ 3. Так. Можем нават скінуць і вугаль, каб нам пакуль што не перашкаджаў лутацца. Усё? Як ты? Доўга мы бадзяліся. Ледзь перахаладжэнне не злавілі. Было б крыўдна. Так, добра. Вось запалачкі ёсць. Алея ёсць. Мука ёсць. Для прыгатавання, так. Соль, мех. Чекай. Ого. Соль нам будзе патрэбна, калі мы будзем займацца мясам. Тут ёсць магчымасць саліць мяса. Гэта мы возьмем і гэта мы забяром. Так, хадзім униз спачатку. У падмурку зараз будзем лутацца. Там зноўку дровы. Што гэта? Briar House Pie. A pie enemy Tita would love. Lunchbox ready. Дякую. Мы такое любим, мы такое вихваляем. Мясо наше і усё. Добре, бульбочки крыху. Літаральна штука. Одна атака, там нічого нема, не бачно. Пустая. Что ты, боже мой. Така голодна. До речі, заважте, не так уже багато ми їжі знайшли тут. Літерально 0. Морку гэтую гробу стаць не варта, з ёй варта рабіць толькі ежу. Супы усялякі, ці штосьці падобнае. Так, каменьчык, гэта добра. До речі, варштат таксама ёсць. Трэба гэта запомніць. О, гэта што за конь такі быў? Такая подкова. Ён штосьці блытае? Можа, гэта не конь? Фотокартки для фотоздымкаў. Так, а тут што? Штосьці лоту зусім мала. Вось гэта нам спатрэбіцца, каб зачапіць. Там каменьчыкі ёсць таксама. Каля хаты. Это не ўсё. Слухайце, я тут не памятаю, каб калісьці было так мало луту у гэтай хаце. Вось у падмурку менавіта на гэтым узроўні. Так, ідзі сюды. Зараз мы скінем вось дзе яно. Гэта не трэба. Так, а літаратуру мы тут пакінем
Все равно гэта па сутнасці паліва. Оп, оп. Оп. Вот так. Так, мы ходим наверх. Ходим наверх. Тканіна, як бачыце, тут да халеры. На кожным вакне ёсць фіраны. Я подумал, что гэта можна взять, штосьці дзівоснае я знайшоў тут, а гэта просто ляжыць гарнік маленькі. Не. З'еш рагозу, бо зараз ногі працягнеш. Воды, як заўважце, 1,5 літра. Такое сабе. Ось ложак, на якім мы будем спаць. И все, пустая. Так, ну тут металловерх можно напілаваць. Колькі з одного ложка? 8 і 3 гадзіны працы. Ну, гэта добра, гэта добра. Будем ведаць, што у нас тут металлобрухту на ўсё жыццё амаль што. Потому что одна операция з ножовкой гэта приблизно 5%, наколькі не памятаю. 5% здымаецца ад ножовкі. Вось, а даецца, як бачыце, 8 адзінак. Што вядома, лепш рабіць, калі ты лутаеш металлобрухт. Усё. Я ўсё прайшоў. І халеры нема. О, попадос. Попадос. Ежи нема. Так, мне гэта не падабаецца. Мне гэта не падабаецца. Ну, з'ядай. Добра, сабачы корм. З'ядай. Ага. Давай сюди. Змішай бляшанку, хай вона тут стоїть. Так, ну а ми що? А ми... Може фіранками покуль займемося. Нам все одно треба ніяк. Бачите, у нас стаміни до холери. Руками, що ти вже. Стаміни ще до холери, а ноч коротка достатково. Нам треба зараз тут ось так побадяться, працювати руками, а потім йти спати. Так, ми каля плити, правда ж? Так, каля плити. Это сходи вниз. Цікаво, я знайду, як сюди піднятися. А, ось так. И налево. Ложек был, правда, 8. О, хоба. Лайфхаки. Так, мне треба ось гэта выпить. Давай, кап очунять краху. Кап хп обновилася. Все. Рызык перахолодження сползая. Давай на 7 годин кладемся спать. Так, что там у нас? Голодные, як собаки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ну давай. Давай ще бляшенку. З жари. Угу. Литрик застался воды, по сутности. И по хп у нас... Кое-что мало. Треба знову выпить гарбаты. Все, и там у нас, бачите, зовсім криху засталось, каб выспаться. Там усё. Усё. Раніца. Раніца.
Пакуль што на вуліцу не выйсці, бо будзе халадно. Пакуль што далей працягнем займацца фіранамі. Чаму ты выкарыстоўваеш ножа? Тьфу, блин, падалося. Гэта мяне глючыць. Не трэба тебе нож. Не трэба. Так, змянілася асвятленне, добра. Зараз Сонька падымецца. Пойдзем упалюем таго ваўка. Гэта першасна. А другасна Been so hungry in my залутаем life. якіх аленяў, якія там засталіся 3. Якіх мы знайшлі, лічу учора. Так, все. А дзе ўніз? Так, ось сюды мы скінем. А што мы скінем сюды? Чакай, мы сюды не скінем, нам трэба моркву спачатку ось тут пакласці. Дзе тут стол хоць які? I'm gonna need to eat soon. Сюди, як-то сюди. Ужо єсть хоче знов. 3, 4. От нам треба все для кулінарії. Так, готово. Так, что тебе дать есть? А, девчина? Девчина. Чипсы. З'їш? З'їш. Так. Другосне. Нам треба скинути тканину. Тканина, во. Бачите, 31. Продать все и взять себе 4. Все, хай лежить. Пойдем. Будем чіплять. Зараз троса. Як бачите, тут ще шмат дошок лежить. Надвор'я люте якое. Температура одразу поползла вниз. А ті, он тут побач не йде. Блохастий гэта. I could eat anything. О, я чую його зліва чомусь. А за ким я бегаю? Гэта не бегаю. Який ветер. Ой, толькі не кажа, што мне зараз прыйдзецца праз нейкую завіруху праходзіць. Ой, толькі не кажы. Стоп. Did I say I hate being cold? Because I really do. А колькі у нас тут нейкая лютая надвор'е зараз, чакай. Дзе я пакінуў галінкі свае. Мне трэба распаліць з дапамогаю лінзы. Мы хаця б вады сабе тут наробім. Так, вось тут я магу распаліць. Такое адчуванне нібы не. Але давай паспрабуем. І адразу скокнуць у дзверы, калі мы зможам дастаць паходнік. Come on, little fire. Давай, маленечкі, давай. Пакуль будзем чакаць, у нас вода будзе. А то зусім так сумна без яе. Oh, lucky day. Хоп. Так, ну неблага. Так, ходи сюда. И распалить. Так, факел, коли ласточка. Походничек наш.
Ты якая малайчына, боже, ну дзяўчына, ты просто і там, і тут з першай спробы. Ось так, цудоўна. Малайчынка, дзяўчынка, Анюта, вітанышкі табе, як справы, як злевы. Што будзем сёння снедаць? Снедаць, вячэраць, выбачаюся, штосьці я запиздзеўся. Так, готово. Гадзінка ёсць, гэта ёсць. Так, можа там яшчэ паходзіць, можна сцібраць. Ці задзьмула ўжо? Не задзьмула. Хе-хе-хе-хе. Всё, выратавалі. Так, давай граемся. Нават папрыгатоўваем сабе гарбатку. Вось што мы яшчэ зробім самім. Што б я хацеў? Што б я хацеў? Мачанку б хацеў. Давай мне мачанку. Вода, вось гэтая. 15. Приготуем мы сабе. Так, березовое корне. Поле спыталення не. Я так гляжу, вось толькі каб адзінае сабе паднесці гэтае. Як я вам? Навычку гэтую. Прыгатаванне ежы. 54. Ось так. Цудоўна. Цудоўна просто. Це вынсужу просто вах. Так, до готовности 2. Выпей. Каву выпей. Гэтую страву только ты смачно готовишь. Неправда. Было в ожидании. Так, а ну ходим. Дамо ваўчыне пакуйся, ага. Поглядим, як тут у нас. О, ветер все равно есть. Шкода, але есть. Не ведаеце, есть магчымасць толькі з паходнікам выходзіць. О, ходзіць вон там. 8. Сюди треба його витягнути. О, 2. Я ж кажу 2. Чуєш ти, блохастий? Гей! Во! Так, якось тут, напевно, стать треба. Давай. Ага, пласкогольня тут. Так, а гэта чамусьці туди збег, чаму невядома. Ось тут, бачите, ще один. То бок... Ха-ха, ссыцца, паскуда. І он ссыцца. Так. Як нам быць? Вецер не вельмі дазваляе нам тут лутаць гэтага хлопца. Паглядзіце, які прыгажун, га? Гэта ж і мяса, і ўсё. І халера тебе бярэ, га? Шкада. Так, ну можа быць, зараз мы яшчэ сярэдзіны дня няма. Можа так стацца. Вось гэта хай ляжыць тут, як рэзервны план. У яго там паразіты, ўсе гэтыя справы. Нам алень, вядома, патрэбны. Але можа быць, мы і ваўка будзем лутаць тут. Хаця б скур трэба зняць, правда? Курпікі, чуеце? Я чую. І дзе ж яны?
Мне падалося, яны ў правым баку былі. Яны, мабыць, унізе. Усё. Яны могуць быць унізе, калі што. Так, хаваемся. Так. Да схавай, божух, на ты лук свой. Так, закипання 11 хвилин, 13 хвилин. Хоп, і ще 2 God, I годинки. did anything right about now. Правда? Правда. Ось так, цудовно. А? Так, і тут ось ми собі поставимо воду. Зараз її мало. Але ми будемо намагатися зробити як мага больш. Так. Ежа. Треба лутати оленяў, треба лутати ісці усіх. Каб була ежа. Вядома, добра было б паляваць ще того. Але вось зараз будем 2 годинки робити воду. Две годинки робить воду. Ось меня цікавить тільки наступне, не туди вийшов. Коли ми підбіжимо до того оленя. Ну что, паскуда, як? Осмелел, може? Халера, тебя бери. Дзьмує, як у опошний раз. Он боится. Так, что мы можем? 22 хвилинка. Давай, 11. За килограмм. Можно поспробовать. Так. Раз, два. Так, добро. То, что кромкачи прилетели, означает только одно. Ветер стих, планы на его поворот. Мається на увазі на обновлення вітру нема. Ось тому. Ходім. Нам кілограма хопить хоча б притулить, боже. Спаталить гэты голод, який у нас есть. Все так. Беремся. Водиться нашу. Закипание 12. Тут годинка на расплавление. Давай, вось так. Супер. И... Стоп, не то. Тут же можно посмажить себе мясо. Коли кто не ведал. Хоп, 2 хвилинки будет готово. Так, тобок. Закипание 15, полгодинки, то вот мы ще раз поставим вот это. Зовсім не про что. Так. И давай-ка вот так. Цудовно. Ну, не надо уже доброе, не надо уже могутное тут у нас запасы воды гэтай, але якія ёсць. Як кажуць, чым багатыя. Закипание 10 хвилинок. Ну, давай. Так, и вот так. 11 хвилинок. Выдатно. И съедаем. Супер. Так, что мне зараз треба зробить? 5 уровень. 5 уровень мы можем есть собі гэтых драпежников. Цудоўна. Мы можем есть драпежников. Все, хай оно стоит, там оно приготовится само по себе. Мы хотим зараз лутаться. Лутаться, это вядома. Это голосно, але тем не меньше. Тем не меньше. Так. А як нам заховать походник? Нам треба зараз полутати ще
дров з собою, правда? Не гайти, во, ось тут галінка. О, бачите, пропустив клен. Клен росте. А я повз його проходив двічі. Так. Медіаний клох щось тут неподалек. Так. Не, у нас занадто мало галінок. А може зробимо наступним чином. Ми зараз пойдемо до того оленя. Осмелел, та ти шо? Так, давай. Ти ж здохнеш, паскуда. Богата тузяго серця, бачиш, зичу тобі, тому ти здохнеш. Блохастий, так. Ходім. Нам треба зараз полутати дров, мабуть, ведаєте що? А ходімка ажно до того, який найбільш далеко від нас знаходиться. Олень. Там, де гэта скриня прихованная. І все такое. І ось оттуль ми будемо вертатися до сядіби, до хати гэтай. І я мяркую так, що ми знайдемо дрова у необхідної нам кількості. О, бегає бляха. Шалили просто. Ну, ось тут я бачу маленького галінку. Ось вона лежить. Так, нам туди. Натоптав, бадяга. Ти погляди, га. Поспать якая. Потом прибирай за тобой. Это и так. Рефлекс уборщицы, прибиральщицы. Это мы поднимем кроху позднее. Еще один. Добре. Идем добре. Так, там на мапі каля трупа вовка повинна бути скриня недзе плюс-мінус, повинна знайсці. Можна буде пошукати. Шкода дров мало. Ось каб було знову 48 галінок, я б зараз залутав би тут вовка гэтага, з якого скоро садралі, і вантроби. Ось каб було у нас нейкая сыравіна на нагавіцы. Что ты трясешься, девчина? Зараз кави нейкай вип'єш, все буде добре. Клёкаюць. Гэта, мабыць, наш першы. Там ляжыць. Так і ёсць, вось ён. Так, готово. Праз масток з правага боку быў алень.
ёсць. А, глядзі, ты прямо на мосту. Залезли курпікі. Не вельмі ўдала, слухайце. Вы тут размеркаваліся на гэтай пляцоўцы. Так, подпаливаемся, добре. Так, давай сюди. Ось так, 16. Ну, 16. Come on, little fire. Гэта приблизно нам на... Ой, снег. Ой-ой-ой. Раз, два, три, четыре, пять. Ой, снег. Так, разместим. Давай. Березовую горбату. Восемь. Так, 9 хвилинок. Ну давай. Зараз головне, каб ніякої завірухи не було, бо сніг пішов. Ось, і кромкачі зляцелі, чуєте? Гэта не вельмі добра. Не вельмі добрый знак. Гэта мы тут пакінем, а вось гэтае мне трэба. Гадзіна 36, бо замороженная. А так 56, 64. Збираем. 56, я забыўся, што паходнік-то не запаліць, бо у нас вогнішча там на 40 приблизно хвілін будзе толькі. Помылился. Вертаемся. Вертаемся. Ну, мы потрапим у завіруху, гэта 100%. Толькі мяне зараз цікавіць наступнае. Дзе тут гэтая скрыня будзе, каб я, можа быць, знайсці неяк, магчыма было. Так, тое, што гэтага хлопца залуталі, маецца на ўвазе. Так, туша ваўка. Так, гэта у нас што? Заплечнік, гэта мост разламаны, гэта тут, гэта тут. Так, гэта не то. Гэта не гэтая мясціна. Гэта не гэтая мясціна. Там на нейкім схіле ці дзе. Вось тут можа паспрабаваць знайсці каля гэтых вось каменьчыкаў. Але наўрад ці тут штосьці будзе, так і ёсць. Хутчэй за ўсё гэта недзе ўнізе, пад гарою. Трэба шукаць. Так, а пакуль што у нас тэмпература, нагледзячы на тое, што нейкі снег, нейкая завіруха, ну не завіруха, у сэнсе таго, што вось-вось штосьці такое пачнецца, тым не менш мы у плюсе. У сэнсе таго, што тэмпература у нас пазітыўная. Бачыце? Мінус 2. Гэта я не звярну увагу, што яна ўніз глядзіць. Стрэлка гэткая. Так, но тым не менш, все равно можна ісці лутаць гэтых аленяў, якіх мы сустрэлі па дарозе сюды. Так, потым што мы будзем рабіць? Глядзіце, потым нам трэба будзе вяртацца. Нам трэба будзе вяртацца у ремонтную майстэрню. І варта будзе знайсці мядзведзя. А калі не будзе яго,
Хутчэй за ўсё гэта ўжо наступнай раніцы. То ў такім выпадку... Што ў такім выпадку? Варта будзе ісці на аэрадром? Тут нічога не застанецца. Толькі ісці на аэрадром. Так, як бы нам тут вогнішча-то з тобою розкласти? Маленечкая ты моя. Come on, little fire. Come on. Тут каля пячэры, калі што, то мы схаваемся. Пераседзець зможам. Дзіўна, што мне не падабаецца, як усё гэта выглядае. 4, 5. Мы размяшчаем тут. Хай мяса тут будзе. Ну не, туды пуляць я не буду. Так, 16 хвілін. Давай. Чаму 3 заставила? Так, там было колькі, нагадайце, 50 было, правда ж? Толькі ножом. Угу. І там мясе спалится. Хай тебе холера. Давай. Спадзяюся, зараз завіруха не пачнецца ніякая. Хай гэта 300 граммов тут застаюцца. Тое, што яны тут застаюцца, мне не пашкодзіць, правда ж? Так, походнік дзе я кіну? Халера його ведае, дзе гэта походнік я кіну. I need to find food. От тебе ліха, ти глядзі, у твар дзімуя. Не абы куди, а менавіта ў твар. Здається, там був. 2 трупи там було, правда ж, оленів? Ці один? Один. На озеро. Ну, штосьці з'есці будзе і папіць. Куди ми тут ідем? Галинок нема, не нападала. Так, 2 трупа, все добре. Валітаем. Цішей ти. Уже згасаєш. Три галинки. Всього 3 галинки. Всього 3 галинки засталося. Come on, little fire. Так, и что это у нас за ветер? Perfect. Походник згас, гэта згасло, так. Ну, что ему сказать? Треба ісці. У нас засталіся 2 тут. Оленя. Один тут, другі унізе. Нам холодно, але пакуль нас скала тут приховуємо. Мы спокойно добежим до своей сядзібы. Так, вовк повинен был сдохнуть, якого мы поранили тут, тому тут бяспечна будзе.
Так, пакуль што няблага. Шкада толькі што мала мяса. Мала мяса. Колькі там кавалкаў у нас 3, правда? О, вітанашкі вырваем. Добра, справы добра ідуць. Магло быць лепш, насамрэч, бо гэты тыдзень ён вельмі нервовы. Па-іншаму сказаць не магу. Літаральна нервовы. Шмат негатыву было. Ужо, але спадзяюся, што вось серада яна зменіць. Гэты накірунак негатыву больш пазітыўны нейкая. Плыні. Cold is making my head feel thick. Так, вось тут трэба перад выйсцем скласці скуры. Так, вантробы, скуры сюды. І вось тут трэба побач пакінуць галінку гэтую. Вось так, цудоўна. Збіраем ваду. Закіпела ўсё. О, цудоўна. Як у нас усё сістэматычна атрымалася, правда? Схадзілі, зрабілі шмат добрай справы. Ну што такое? Павярнуліся, а яно акурат пад наша вяртанне ўсё нарабілася. Вось так, так. Стоп, што ты п'еш? Крывыя рукі, як заўсёды. А ў цябе як вырва? Што ў цябе цікавага? Так, нам трэба... Ну так, нам трэба запаліцца. Ось так. Запаліваем печку. Будзем зараз гатаваць сабе мяса. Вады яшчэ прыгатуем, чаму не? Што нам, правильно? З 5-м-то ўзроўнем. Дарэчы, мы атрымалі 5-й ўзроўнем. Тебе паціху? Штосьці знайшоў, я спадзяюся, можа. Так. Что-нибудь доброе, высокооплачиваемое. Готуем, готуем. Раз кавалок, два кавалок. Что у нас тут? 32 хвилины, 15 хвилин. Да и добро. Так, ось тут апошнія 32 хвилины. Ну, гэтага нам павінна хапіць. Адтарабаніў 2 суразмовы. О, хуценька ты. За літаральна 3 дні пацаўная. Чакай ты. Ваду давай. Так. Усё. Дзе тут бліжэйшае вось гэтае будзе? Смачненько. Мажорка якая, правда, дзеўчына? А толькі оленіну жрэ. Слухайце, а мне цёпла, а мне тое-сёе. 16. Можа быць, варта схадзіць, дарэчы, ваўка залутаць. Там 5 кіляў гэтага мяса. Ну, не 5, мабыць, 3,5 будзе, але тым не менш. Где там гэта вось? Збіраем. Так. Что у нас тут? 5 хвилинок. До закипания 2. До готовности 6. Ну, шиповно. Оба-на. Мясо жирное. Оба-на. Ось так, полная вантроба. А вы думали, что? Девчина яна такая, яна можа. О, бачите, якое. Ні холера не покинула, добре. З'ела. 2 кіля. Оленьего мяса яна з'ела, нічого не покинула. Добре, пайшлі ваўка лутаць. Ну что такое, что ты ледь ногами своими ворушишь?
Так, іди сюди. 6 кілограмаў, га? Як вам? Сякерую гадзіну буду гэтае лупіць. А так, і так гадзіну буду лупіць. Усё. Зараз павернуся ваўчына, у нас там просто вода стаіць і ўсё такое, нам трэба, каб нічога не выкіпала. А з іншага боку хай выкіпаю. Не так уже гэта і... Што? Толькі тушы змерзлі не больш, чым на 75. Вось ты як. Вось ты якая паскуда. А калі вось так, падыходзіць. Зараз мы яшчэ будзем паўначы яго хадзіць тут лупіць. Ага. Падаваўся на апошнім тыдні. Падаваўся. Як тут у нас 2 гадзінкі. Да закіпання ще там, добре. 2 гадзінкі ёсць, все. Чекай, нам трэба ж сагрэцца, не? Што нам мерзнуць? Вось пачалі адгукацца. Да зразумела. Што мы можам тут зрабіць такога цікавага? Во. Збіраем. Зною. І другую давай. Аккурат саграемся. «23 хвилины, 33, так. И до закипания 22, это година 49. Идем, долутаем там мясо ще. О, паўночное зянье починается. Там 22 было, правда ж? Там мы сякерую зберем 20. Ну, як твоє враження, до речі? 2 суразмов'ї, ці може нешта там добре з гэтых двох атрымацца можа? Ежа скидаем. Взяли, разместили. Так, для выкипания подняли. Что у нас тут? Вода. Вода. Так, сколько мы тут ще бегать будем? Насамрэч, даволі багато у нас ще справ. Мається на увазі, що ми тут спокойно собі можемо готуватися. Так. Халера, тут не бачу. Не вельмі пригожа атрымаецца, калі будем глядзець на гэтае ў дзень. Потым як-небудзь размяркуем больш прыгожа, як было. Уи! Цікава, што робяць такія гукі. Нібы парася малое. Уи! Так, 20 хвилинок. Добре, апошнія 2 кавалочки. Потім ще скуру треба забрати собі і вантроби. І буде у нас усе шиковне.
Застанецца толькі нам на заўтра 2 аленя, адзін тут, другі там вышэй. Вось, і мы можам сыходзіць дол, там чакаць медведя. Калі яго не будзе на доле, ну то пойдзем сабе сваімі займацца справамі на аэрадраме. Бо нас чакае там стужка цэлая задача. Так, трэба было тлушч скінуць, мабыць. Ой, не падаецца, яна не гэтая. Да что ты? Готовать. 37-46. До выкипания. Так, ходим на вонки, повыкидаем мясо. Тут треба тлушч скинуть, так. А вот тут мы скинем. Ось так. Что, вовчина, у тебя по вантробах? По скоры 48 хвилин, мне это занадто. Давай вантробу одну изберем хотя бы. Покинем на сушку. Ух, холодно як. Подается, я тут недзе скидал вантробы ад оленяў. Ну что, взяли, так, размещаем. Тут, там еще не оставалось. Все. Тут закипание еще. Так, что мы маем? О, аккуратно 2 литрики. Це удобно. Давай ось так я зроблю, подойду ближей и скидаем все 6, мабуть, литров. Я все на гэта думаю, что гэта мясо кавалок у меня на кишені лежит. Так, и ось так, скидаем мясо. Давай потом мы с тобой попьем. Будем залутать вантробу наступную. Готово. Так, полночи засталось, аккурат зараз будем спать лягать. Там уже все приготовится. Короче, довольно эффективный день. З ночью. Все, хай сохнуть. Так, скоро мы потом здымем з його. До википання, зрозуміло. Так, что у нас? Пригорание. Готовности хвилинка готова. Так, можно воды поставить. 6 литрок. Все удобно. Так. Пьем.
Выдатна. Выдатна. Як на мой погляд, вельмі выдатна. Так, калі будзем сыходзіць, трэба не забыцца, што мы паскідалі шмат рэчаў у варштаб. Все, мясо скинули. Мясо псавацца хутка не будзе. Так, як жа ж тут быць? Як жа ж тут быць? Мне падаецца... Ой. Трэба зрабіць наступным чынам. Вось гэтыя паўлітрыкі закіпанне 30 хвілінак. Вось так робім. Збіраем. Еще одна хвилинка. Вот. А тут мы забираем просто походники себе. Який кепский походник. Твою макуку. Ну. Ніяк його не заменить, правда? 20%. Ну добре. Добре, что тут зробиш? 5,99. Так. Воды скидаем. Все. Пойдем отсюда. Где будем класть спать? Где мы тут? И все. ХП нам обновлять не треба. Крышечки воды выпили. Кладемся. Так, на наступный день лутаем скуры ваўка, 2 оленяў, якія там ляжаць. І сочым за тым, што нам трэба ісці ўніз на і гэту божух на... Як там ўніз раніца? Яшчэ крыху. Каб нам усё ж такі сабе взяць гэтага медведя, а можа нават лася. Хто яго ведае? Як тут наши справы? Котелок трэба ўзяць, каб не забыцца. Што у нас по інвентары? Котелок ёсць, бляшанкі няма, то бок одной бляшанку таксама лепш носить с собой. Правда, правда, неправда. А вугаля было 2. Так. Ці вугаль? Ну так, вугаль. Патрэбны вугаль, безумоўна, патрэбны. 35 килограммов. Чекай, што мама, вот, до речі, поскидав я тут вон трохи гэтыя ваўчыны. Хай ляжаць. Скоро. Трэба неяк палегчыць сябе. А як мы гэта можам зрабіць? Я думаю, што мы зараз можам просто скінуць ось сюды гэтае. Ось. І інструмент, мне падаецца, трэба нейкі скінуць, каб усё прынесці. Так, нам дакладна не спатрэбіцца. Не спатрэбіцца, што сякіра нож спатрэбіцца, ножовка. Ножовка не. Так, лук спатрэбіцца, калі... не ўпэўнены, што спатрэбіцца. Можа, мы заўважым корпікаў. То тады так. І гэтае не спатрэбіцца. Вось гэтыя 2. Так. Па ежы. Хай ляжыць тут. Гэта мы з сабой возьмем. Вось што я з сабой таскаю яшчэ. Так. До речі, што у меня другое вось гэта, яно лепшае, чым гэтае ці як. Трэба неяк параўнаць. Все, пакуль што 25 павінна хапіць.
Адзінае, што трэба нейкая галінка, каб распаліць вогнішча. Бо у нас 2 вугаллю. Трасца. Ну што, як ты? З 5-м. І ніякіх рызыкаў. Ай, цудоўна. Мы можам аб'ядацца зараз. Мы можам зараз аб'ядацца. Бо нам усё дазволена. Так, ну хадзем. Не хацелася б мерзнуць, але, мабыць, прыйдзецца неяк. Чуеце, як яна там плошчыць? Ой, холодно нам. Так, секира и так, это и так. Збираем. Так, цікаво, колькі ми ХП зводимо. Дякую. Do I get back home? Warm up soon. Подбежим крыхом. Тут нам больш-менш бяспечна. Але. Так, не накидали новых перьев. Шкода, что не накидали. Так, година 27. Ну давай. Без половых ХП сгубим, пока будем так летать. Ну не полова. Не полова. Уже добре. Так, і ідзем апошняя, гэта скуры ваўка. Так, ще у нас трошки мяса ёсць. Каб пакінуць тут. Прыгатаваць. З улікам таго, колькі у нас там оленьих скур, мне падаецца, ваўчына нам не патрэбна. Ось такое моё тактычнае рашэнне. Зараз мы 2 цягнем, 2 ўжо там знаходзяцца. Так, пакуль што не распаліць вогнішча. Так, крышачку сюды адыдзем у бок. Дзе вось гэтыя 2? Раз, 2, так, і свежая вантроба неякось тут трэба скінуць. Усё. Тут у нас сыравіны хопіць, каб зрабіць сабе 2 ботаў. Да халеры стрэл. І ўсё іншае. Так, што тычыцца ХП, зараз мы вып'ем вось так. Будзе ревенецца, пакуль нам цёпла. Так, недзе варштат унізе быў, правда? Мы бачылі. Не, пусты, чакай. Мы ж пакінулі ўсе гэтыя рэчы, якія адносіліся ў нас да вырабніцтва стрэл. На базе, а не тут. Усё, нам трэба толькі скрыню гэтую, якую наверсе залутаць самі вось. Паклаўшы ўсё на месца, правда? Так, ножовку вось гэта вось усё. Так, ну і шведер. Шведер мяса так само.
Як у нас? Даволі багато ризику у нас. Велика. Так, шведер треба порівняти. Сюди ході. 0,4. Ого. Ого, чекай, 1. Дик гэты значно лепше. Хоба. Ось так ось. Хоба. 0,8, а гэта 0,8. Чекай. Але гэта 2,3 ад ветру. Ад вільгаці менш. І ён больш цяжкі, правда? На 50 грам. О, боже, квітаночки. Як на працы справы? Ніхуя сабе у тебе пытанне. Кепска. Ну як кепска? Агулам-то неяк сярэдненька, але, ну, там, інцыдэнт ёсць, а што? Чаму пытаюся? Скуль інфа? То бок яна абараняе лепш на 3%, тут 2%. 50 граммаў. Больш вільгаці. Здароўе гэта ў сэнсе... Я зразумеў, на што гэта. Ад ветру ён больш абараняе. Не, давай гэтак. Давай гэтак. І мы тут скінем. Мы тут скинем. Так. Ну, что ты не кладешь ее? Ну, клади. Ну, там, да. Не, гэта, ну, вышваранство нейкае. Ось так. Несколь я памятаю, ты казаў, што праекты пачна... Яны пачаліся. Не, мы з тобой на мінулым тыдні, калі размаўлялі, то яны пачаліся, вядома. Яны ідуць, але на гэтым тыдні проста адзін з праектаў, ён зачыніўся. Калі так можна сказаць. Разумееш? А ну давай ремонт. Гадзінку. Так, павінна хапіць нам усяго для гадзінкі. Ну, блядь, ну, что это такое, ну? Твою мать. Девчина, ну, блядь. Кто з нас крывы, я ці ты? Так, где гэты, бляха? Курпікі, якія там кохкалі. Яны, слухайце, мяне як гэта, як кота бянтэжаць. Толькі сваёй прысутнасцю, разумееце? Снедзе побач. Чуеш? Я ўжо чую іх, але ж дзе яны? Выйшла, бляха. Дзе ён? Яна поляцела. Ой, паскуда. І ўсё, ты адная тут ці што? Не, не адная. Шчэ чутно. Так, трэба абысці і адсюль неяк іх упаляваць. Вось яна, не? А, не, во. Падабаецца, як яны на месцы стаяць. Калі паўз іх пролятае страла. А навошта ён мне, дарэчы, вось гэты корпік быў? Хто мне распавядзе? То есть просто раздражение своей присутности и все. Бесить. Так. Так. Что у нас по часе? По часе можно идти вниз. Не раньше, что там по рызыце. Богатая рызыка. Одинное, что походник не запалить. Бок не провести. Так. Оленя мясо хай застаецца тут. Хай себе и сырое. Так, сюда ходи, это взяли. Так, тепло стало? Стало. Материалы позабирали, амаль что. Дальше
4 хай будуть. Корпік гэты. Яго паскубаць насамрэч. Паскубаць, але не хочацца. Вось не хочацца і ўсё. Не буду. Хай ляжыць тут. Так, так, трэба ўзяць у нас вось гэтае. І адну бляшанку. Як абавязковы інвентар. Вады ўзялі 1,76. Што у нас, дарэчы, па... Ага, вазе, добра. 3 кілаграмы у нас улезе. Я ўсё пазбіраў? Па адзежы, так? О, бля, вы толькі звярніце гэтую увагу. У нас, па-першае, джинсы, у нас не нагавіцы на ногах. Бачыце? Во як. Гэта 1 градус, а гэта 2 градусы. То бок. Я вось думаю, не, ну хай сабе сохнуць, мабыць, але ж добра было б зацягнуць все ж таки туды. Туды. Усё гэтае. Не, хай сохне. Хай сохне, так. Па ежы. А куды я падзеў? Я придурак. Я кляновы сироп сюды скіну, які быў чырвоны, а гэтага нельга было рабіць, бо ён проста знік. Вось так. Вось так. Так, гэта мы зацягнем туды. Калі што, стрэл сабе наробім. Усё. Цёпла, хадзім. Зараз паглядзім долу, ці ёсць там хто бадзяецца пад намі. Памятаю, што ўчора быў тут воўк, а вось і Міша. Так, снег пайшоў. Вось тое, што Міша, гэта добра, а вось тое, што снег нядобра. Так, думай, галава. Думай, галава, што мы можам зрабіць. Калі мы спусцімся, можам выкарыстаць запалкі, каб запаліць сабе паходнік, адразу запаліць, а ніхуя не запалім сабе, бо у нас дрэва няма. Нам трэба адшукаць, калі мы спусцімся, адразу сабе трэба знайсці нейкія галінкі. Не видим. Так, галінкі даволі шмат, распаліць вогнішча, каб захавацца ад яго, і ўжо потым выклікаць на сабе, што ў нас па стрэлах. Не гэтае, а вось гэтае. Усё добра. Всё, хадзім. Мне патрэбны гэты мядзведзь. Гэтая скура мне патрэбная. Можа, хай сабе мяса пакіне як-небудзь. Куды-небудзь. А, скура мне патрэбная. Можна было б паспрабаваць, що ведаеце? Якім чынам на яго папаляваць. Гэта зачапіць яго, каб ён за намі пайшоў, і дацягнуць ажно да базы. Тлустая дупа. Пухнатая, так. Яго там пячора ці не? Я ўжо не памятаю, дзе ягоная пячора тут маецца, не маецца. Так, тут галоўнае яшчэ пабачыць, дзе ваўкі. Засідка я бачу. Эй, малы, ходи сюда. Ты меня чуешь? Ага, чуешь? Ты чомусь не идешь до меня. Поворачивай сюда, эй. Мишань. Миш.
Ой-ой-ой-ой. Гэтыя гукі. Крыху трывожаць, правда? А, во, глядзіце, хто там стаіць. Сыся. Ну-ну. Так, гароз тут ёсць, добра, можна будзе пазбіраць сабе перад тым, як ісці на аэродром. Міша, бля. Ну ёб твою налево, ну. Ты не туда ідзеш. А што гэты з ім? Ён захварэў. Міша. Чаму ён мяне ігнаруе? Можа, ад мяне смярдзіць не так. Міша. Сюды хадзі. Гаўніна ты. Няўдзячная. Ходзіш тут каля яго. Танчыш. Дубкай свою салодкаю. А яму ўсё роўна. Рыкаў там сам сабе. Галоўнае, каб ён на нас не кінуўся. Ну, Міша, ну ёб твою мать, ну павярніся. Галаву свою дурную. Ну няўжо мне прыйдзецца цябе тут валіць, ну. Блять, ну это просто штосьці з чымсьці. Чакай. У мяне ж няма дрова, у мяне толькі адна галінка гэтая ёсць. А, ну так, і вугельчык адзін. Ты нейкі ён хворы, ну. Вось як так? Паглядзіце, ён тут, а база там. Как цябе ліха ўзяло, ну шчыра. Мядзвежае ты футра. Дурное. Так. Ён рыкае, ён нібы штосьці хоча ад мяне, але не можа. Разумееце? Як у жыцці. Міша, так табе ніхто грошай не дасць, ну. Ніхто абсалютна. Come on, little fire. Так, добре, ён там захрався. Oh, yeah. That's a good one. О, зараз мы распалілі вогнішча, і ён такі, ну, тыпу няма нікога, тут толькі вагонь нехта распаліў. А, ну ты мяне бачыш ці не бачыш? Бо ён рэагуе, але ідзе бокам. Гэта нейкі мядзведь Counter-Strike стрэфіцца, разумееце? Чакай, каб толькі не наступіць на... Сюка. Ну. Ну, со стрелою побег, правда? Яна заграсла ў ім. Ну так. Напаскудзіў пабег. Ты медведя з лука будзеш валіць? Так. А у мяне тут іншай зброі няма, калі што. Давай-ка мы пакладзем тут, ведаеш, вось гарбатку нейкую сабе. Ну добра, давай. Рэйшу. А, не, чакай, не рэйша, якая рэйша. У мяне ж хп няма, мы згубілі, пакуль луталіся. Вось так. Як Шварценеггер у чужым. Мабыць, не ў чужым, чакай, ты нешта блытаеш. Не ў чужым, а ў гэтым драпежніку. Не? Так, ну што, куды ён пабег, ці далёка? Можа, зараз так набегаецца, што памрэ каля нашай базы.
Пячора. Паляўнічая засідка, чакай. Паляўнічая засідка. Дзе гэтая засідка? Вось яна тут. Так, у драпежніку. О, якія карысныя веды. А цікава, моладзь глядзіць драпежніка, глядзела ўвогуле яна. Ну, вось тыя людзі, якім зараз меней за 25, напрыклад. Ці яно ўвогуле ведаюць, пра што размова ідзе, калі кажаш Шварценеггер, драпежнік, лук. Хаця мне падаецца, ён там усё ж такі больш быў з дзідаю нейкую, правда? Там я памятаю, пастку нейкую рабіў для яго. Так, ён крывяточыць. Медведь маецца на ўвазе. Усё, перастаў. Міша галняк. Бачыце гэта? Так, ну заебись, просто выбачаюся. Нам придется текать. Простое, что у нас ветер. Блять, и походник зазьмул. Ой, как тебе лихо. А то, каб прайсці, забіць яго зараз, ён з нашай стралою. Ён з нашай стралою баку. Я мушу яго забіць. Цікавы гэты, бляха, персанаж. О, я ведаю як. Ён мяне тут не счэпіць. Не схопіць. Сюды хадзі, прыдурачны. Толькі равеш на мяне. Нейкі зламаны абсалютна гэты медведь. І у пячоры застацца не змагу. Простое, што спальнік-то ў мяне знаходзіцца дзе? На базе. То бок, пакуль што гэта выглядае такім чынам, нібы мне трэба яго заваліць усё ж такі, хай ён замерзне тут, але потым вяртацца лутаць. Ось так. Зразумеў, хто тут пан і гаспадар, паскуда блахастая. Все, бяжым. Зараз будзем губляць хп. Няма часу яго лутаць. Крыху сабралі рагозу, то і добра. Значыцца, сотні мы пратрымаемся, там што ў кішэні ёсць штосьці, тыпу батончык ці штось падобнае. Ну і калорый у нас даволі багаты пакуль што маецца.
Хотел сказать, займемся вытворчестью стрел. А у нас нема инструментов. Тут. Ну, зараз поглядим, карацей. Адрамантуем, мабуть, одежду покуль что. I'm too cold to think. І готово. Ми на місці. Mommy, I'm home. Так, что мы тут? Мы ж ничего не лутали, правда, только пару галинок гэтых. Так, чекай. Где мы там внизе все складали. Все, что необходимо для стрел. Ноговицы, до речі, можем доробить. Вот что будем робить. Так, для стрел. Передалось, правда ж? Правда ж. Наконечники. Все, больше не принимаешь. Угу. Давай сюда ходи. I'm not sure I can carry much more. Кое-что сюда. Так. Угу. Это есть, это есть. Так. Давай-ка мы вот это разберем. Трошки тут есть. Так, походников, які мне не потрібні. Ну і покуль буде світло, это можем, до речі, робити вже потім. Давай боти, ноговиці. Робіть, ну кольки тут цікаво, 2,5. Добре. Пить воды. Запить газировкой. Как краху калорий додалося. Так, что у нас по стомленности? Зможешь годинку? Не змогла. Та нічого, добре, все. І так, добре. Все, ходім. Будемо кластися спати. Завтра протягнем. Буду сподіватися тільки на те, що на дворі буде лепше, ми зможемо собі спокойно залутать того медведя. Так, у нас уже 9 година. У нас уже амаль что 9 година, там вот зараз мы... По сутности скончим, слухайте, а немного атрымалася. Мы по сутности залутали локацию. Адзінае, што можа зараз не сапсаваць, а працягнуць нашы планы на гэтую локацию, гэта лось, які можа з'явіцца, а можа і не з'явіцца, хто яго ведае. Вось, то нам яго таксама трэба будзе ўпаляваць. Выцягнуць на адпаведны кавалак. Што у нас? Ноч? Дзень? Што гэта такое? Мы можам адрамантавацца? Как ремонт. Можем, значит, ноговицы можем робить. Все, пойдем, схавай ліхтар. Нам тільки треба, подається, попить, бо їжа у нас менш розходується, правда, використовується при виробленні. Так, ноговиці. Ну, давай на 3. Так. О, жамаль полдень. Хочеш їсти, так? Нічого, ми зараз ще 3 годинки. І вже потім поїсім. Батончик.
Добре. Пить водицы. Так, колькі у нас засталося вырабляць? Вырабляць нам засталося 4 гадзіны. 4 гадзіны. Таким чынам. Скидаем тут. Што я не зразумеў зараз? Я па новай стаў рабіць нагавіцы? Тут ляжаць за 20, а у мяне ў кішэні за 71. Ну то, мабыць, праўда? Я штосьці зусім прадурыўся. Так, где мы вышли? Вось тут мы выходим. Ежа. Ходим поглядим, якое на дворе. Галоўнае, каб было сонейка. Я спадзяюся, што будзе сонейка. І мы пойдзем лутаць медведя. Там быў один волк. Можа, сонейка нема. Трошечки холодно, але няблага. А цалкам няблага. Так. Тут нам галоўнае зараз будзе ўзяць з медведя ягонае футра, вантробы. І, вядома, хаця б один пакуначак мяса прыцягнуць да хаты. Ну то дзе ты, давай. Бо ведаеш, што ты мне тут не патрэбны. Малацуга гэткая. Курва, ну. Сука. Ну просто, блядь. Якія ж яны скіловыя, ага? Бачылі, які ён вахляўся туды-сюды? Так, усё. Крывёў спынілі. Пайшлі. Дзе там наш медведь? Так, у нас у кішэнькі яшчэ быў один кавалачак. Кавалачак гэтага вугаллю. Ну, зараз мы тут распалімся. Побач з ім. Вось так. Пер'яў. Адное? Такие сабе птушачки. Давай, распальвайся, зараз залутаемся, крыху мяса сабе прыгатуем, скоро здымем і зацягнем усё гэта як мае быць. Perfect. І не кажа, я з тобою згодны, дзяўчына. Так, палочки. Что у нас по палочках? 1,5 годинки. Что-то мне подсказывает, что может быть. Ось так, давай. Хай не стоит. Сколько тут будешь? 5 хвилинок, так? 21 хвилинка. А сякерою 10 хвилинок. Вось так мы выпьем гэта. Оба, что гэта у нас такое? Разбіранне туш, максимальная колькасць, цудоўна. 56 хвілін, колькі тебе разделять 2 гадзіны. Так как тебе? Так. Вось так вось значится, так? Значится, будем 2 гадзіны лупендзіць тебе. Так, конец
дня. Can you eat trees? Because I'm gonna. Так, вось гэта мне не трэба тут. Вось гэтыя мехі. Што ты мне тут натыркаў, накідаў? Навошта? О, волк ще не йде. Зараз ми плуш скидаем. По вазе, что мы можем? Так. Гэта мы берем. 1,5 гадзіны, бачите? Гэта мы все зараз перенесем. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, і цягаем карацей. Цягаем. Я мяркую, што ўсяго мядзведзя нам цягаць не варта, нам трэба будзе прыйсці яшчэ раз, па сутнасці. Як у нас перагруз? 37, ну вось, один пакуначак зараз возьмем і ідзем. Вось, а потым павернемся яшчэ 2, можа 3, максимум 3. Зачэпім, пацягнем таксама у бок базы. І гэтага нам хопіць, таму што з кожнага пакунку там будзе прыблізна 5 кавалкаў мяса. Нам больш не трэба. Мы распалім сабе вогнішча, мы прыгатуем сабе ежу. Гэтых 5 кавалкаў усю ноч мы будзем, дарэчы, гатаваць. Бо у нас там на бочцы толькі 2 месца. Ой, выбачаюся, не заўважыў, Эрве, што ты пісаў. Як там на поўначы? Уже не памятаю, слухай, да чаго гэта. Так, дарэчы, што на пятніцу? На пятніцу стрым. Адзіна я ж табе скідаў скриншот, памятаеш, то бок выраш, во што будзем гуляць, ці SnowRunner, ці Roadcraft. Бо мне падаецца, Roadcraft лепшая, бо яна навейшая гульня і цікавіць кагосьці, можа больш зацікавіць людзей, прывабіць кагосьці новага. Ось такія рэчы. Где? Кто? Ну то давай, а сколько ты пришел, хлопцы? Ну, сколько з'явилися тут, незразумело мне. Кто где? Да где ты иди? А, вот что, боже ты. Якие ж вы неприкметные. Гэта ён за камлём хіба што хаваўся, правда? Ну, вось на мяса, як яны гуртуюцца, га? Вось іх, мабыць, лепш тут пачакаць. Ой, ну. Куди ж я кинув эту страву? Дякую Богу на місце. Все, выходим. Отчепитеся, паскуды. Так, так, маєш плани. Чекай, коли я буду не у стані дрови. А, усё, я зрозумів. Коли у тебе тримається. То добре. Завтра, до речі, вона у мене. Ох, ти божухна.
Руді, дякую великий за рейд. Усіх рейдерів вітаю. Дякую величезно. Усім вітаночки. І тобі так само вітаночки. Так, скоро сюди. Вантроби сюди. Кинуть все. Так, м'ясо треба винести. Дякую, дякую, шановний, за фоллоу одразу. Ух ти. Ух ти, що відбувається, що діється. Доброй гульні, дякую, дякую. Дедус Максимус, не. Это мне подается занадто. Это уже перебольшивание. Так, добрый вечер, Вячеславович. Вітаночки тобі, вітаночки. Сподіваюся, добре відпочили разом з Євгеном. Так, все. Что у нас по вазе? 30... Хлер, у нас 33 килограмма, бляха, у кишенях. Это откуль? Что я там тягаю такое? Скури нема, нічого нема. Ну, походники зрозуміло. Давай, давай ось так. Ось так, ось так, ось так. Походники мені потрібно, все ровно. Треба єдине, що зараз поскидати, це усі інструменти, мені подається. Так, гэта не чапаем, не чапаем, одежу не чапаем. Давай інструменти, отсюль, вось гэты, так само. І гэты. Все, походники тягнем, бо треба. Тут що? 150 граммов всего, 600 граммов. Короче, ну, я сподіваюся, ми затягнем 2 хотя б пакуночки. 1 уже протягнули, значить 2 повинні притягнути ще. Ось. Дякую ще раз за рейд. Дякую величезно. Так, ходім. Нам треба взяти 2 пакунки медвежі, які там валяються. І тут у нас скільки було? 2 волки. Так, нас стежили. Мы от их отобьемся, конечно. Коль нам не задьмує наш походник, але ж пам'ятати про їх треба. Так, що по планах далі? Зараз ми поспробуємо приготувати усі кавалки м'яса, які ми з собою притягнемо до бази. І паралельно з гэтым будемо робити... не, чекай. Там у нас есть уголь, я ось не пам'ятаю. Мені подається, що щось таке було. Ми приносили сюди, і там було ще. Для 10 кавалочків, мабуть, там 5-6 мається. Я про те, що дрова палівом на приготування м'яса може нам не хапити. Ну, зараз побачимо, коротше. А де? Міша, а ось тут. Ну, то, що засталося від Міші. Все, гэтага хопіць, гэта апошняя ходка. Ось каб гэтыя поскудзі блахастыя зараз павылазілі на мяне, было б вельмі добра. Мы іх тут на возера пашчоўкалі бы з лука. Яны нам больш не перашкаджалі. О, выходзіць адзін. Выходзіць адзін, добра. А цікава, куды ён ідзе? Па механіцы ён павінен ісці ў тое месца, дзе ўпершыню пачуў. Ага, ён на свой стак пачаў. А ну не стрейфся. Ось так. Бянтэжыш ты мяне, паскуда. Стралу зламаў. То есть, каб можна было пнуць, я б тебе пнуў. Так, а, до рэчы, яшчэ можна рагозы пазбіраць. Краху было у нас толькі 20-ка, гэта не надта багата для паходу на аэрадром. Ось ты дзе. Выходзь, давай, выходзь. О, паміж дрэва выходзі. Так, апошні. Давай, маленечкі, ходзі сюды. Просто ў вока. Усё, локацыя вольная ад ваўкоў.
Борис Геннадьевич, нейкі знаёмы голас у гераіне Астрид. Яна завецца, калі гуляў у The Long Dark, то павінен ведаць, бо яна галоўная гераіня. Адна з двух галоўных гераіняў сюжэтцы. Так. Вось гэта мне трэба. Это маё. Так, 21:11 у мяне. Нам трэба завяршацца праз 20 хвілін максімальна. У сэнсе гульнявых 20 хвілін, а у сэнсе... Все, ходим туды. Хотя нарушно. Не-не-не. Так, где гэтая ежа? Раз, два. Ось так. Хай яны тут стаяць, яны не будуць псавацца. Так, а мы зараз ідзем распаліць вогнішча. О, ёсць паліва, усё. Гэта цудоўна. Паліва ёсць, значыцца, будзе ежа. Come on, little fire. Come on. На, ну распаліся. Ну, ёсць контакт, выдатна. Сюда даем паліва. Так, пры гэтым, пры ўсім нам трэба зараз будзем, ведаеце што? З вадою мы потым. Спачатку закідаем вось гэта ўсё. Выдатна. Так. 4 гадзінкі ёсць. Ёсць. Так, і яшчэ одну бляшанку сюды, і вось так, вады, хоп. І сюды вады, хоп. Так. Колькі там у нас? Паўгадзіны гэта ўсё будзе дзеяцца, правда? О, выдатна. Так, зараз рагозу трэба будзе з'есці. So hungry in my life. Сюди. Давай. Ось так, сюди. Готово. Так, рагозу бахнули. І добили. Добили усё. 34 хвилини, видатно. Гэта які кавалак? 300 граммов. Выдатно. Значит, мы тебе вось кудысьці. Давай вось так. Не бачна ў траве. Вось так. Гэта мы будем гатаваць. 17. Та чакай ты, божых, ну паясі ты зараз. Трэба вось схадзіць туды. Бо там ляжыць у нас вугаль. Ляжыць жа ж? Ляжыць. Каб у нас да ранку хапіла, каб мы сабе... Трэба толькі помніць пра тое, што калі мы вырашым штосьці рабіць тут, кавальскае, то трэба будзе несці паліва. Ось так. Збірляем. Штосьці нам з усіх бакоў ужо у нас і смага душыць, і голад душыць. Так. Як тут у нас? 4 хвилинки. 5 хвилинок.
Хоба, кілограм медвежатины, як вам? Хоба, другі. Так дакладна, як я падумаў, гэта ж акторка, што агучвала Фем Шепарда ў Mass Effect. Ого. І халера сабе ведае. Я нават пра гэта і не падумаў. А чакай, а мы ж гулялі за хлопца, так, у Mass Effect заўсёды. Лірис Титана народжаною у Теко. У Теко не гуляў. Мабыць, праз гэта і не ведаў. Турбай, вітаночки, як справы твои? Што ты, малая моя, пазяхаеш ужо? Це яшчэ траціна. І ўсю ноч пратрымаешся. У такіх абставінах. Так. Теса гэта... Теса... The Elder Scrolls. Oblivion. Атрымліваецца, правда? Так, 40 хвілінак. Ну, глядзім. Глядзі, што мы можам зараз зрабіць. Мы зараз возьмем паходнік. І сходзім за тымі двумя кавалкамі. Кавалкамі, божухна. Мяхамі. Якія з мясам у нас? Прыцягнем іх сюды, будзем разрабляць, а потым у нас яшчэ 4 гадзіны працы над нагавіцамі. Вось. Але гэта, мабыць, ужо заўтра раніцай, калі мы пачнемся тут. Так, ну а стрым мы скончым, як толькі даробім усе гэтыя справы з медведзем. Так, 34. Згасаем. Збіраем. Так, умоўна паўгадзіны у нас ёсць, так? Ёсць. Значит, паўгадзіны гэта 2 кіля. Давай. Размяшчаем. Вось гэтым і вось гэтым. Так, колькі яно там? По 57 хвілін готуецца, правда? Правда. Значит, нам полностью вось так збіраем. Онлайн. Так, гэта скруткі онлайн, а не Oblivion. Зразумела. Так, паколькі у нас тут вялікія кавалкі, гэта вось гэтыя. Дарэчы, заўважце, як хутка яно псуецца. Хай сабе. Вось гэтыя дробныя сюды. Толькі тут 17 хвілін. 17 хвілін гэта кілаграм, правда? І гэта адное скідаем. І апошняе 3 і 2. О, акурат, акурат. На наступнай порцыі мяса. Усё. Зараз мы паскідаем кілаграмовыя кавалачкі. Раз, два, 3. Так, і вось сюди гэты маленечкі. Хопля. Так, што у нас? 2 гадзінкі ўсяго засталося. Аей-ваей. Чаму так? Чаму так? Ось тут. Поднасрали краху. Мясо. Чистое мясо. Так, все, ходим. Там было 2 годинки, правда? Правда.
Значит, я спадзяюся, што мы можам тут ось так зрабіць. І гледзячы на тое, што яна недзе там за спіною, ось так варштат. Не можам. Я згубіўся. Так, ось. Варштат. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Так, не атрымалася. Не схітрыў. Трэба пайсці ўзяць усе свае прылады, неабходныя для вытворчасці, і заняцца гэтай справай. Так, запалкі зразумела, гэта зразумела. Інструменты пакласці ў кішэньку. Вось гэты 99, давай, гэта сюды, так, так. Чакай, а дзе мы пакінулі скуру і вантробы, каб вырабляць сабе нагавіцы? Вось гэта так, так. Нешта я не зразумеў. Дзе? А вось ён, вось. Так, давай пракантролюем, каб мяса было. А то зараз гадзіну будзем працаваць. 23 хвіліны, добра. Значыць, паўгадзіны. Паўгадзіны, акурат. Так, так. Пачалі. І што? Свят... Вось яно як. Значыцца, ты вось так вось. Святла яму мала. Так, зразумела. Збіраем. То бок тут, што бочка распалена, гэта нічога для цябе не азначае. Будзем ведаць. Будзем ведаць. Хвилинок, взяли. Так, идем возьмем за спальник. Покуль что мы приснем на годинку. Спальник потребны, как только там легче спать. Каля гэтага бочки. Ходим. Там мясо уже приготовалось. Только тут один кавалок застался. Так, додамо палево. Палка. Так, палка ось так. Ось так. 57 и котелок. Я забылся на котелок. Так, вот сюда. И вот так. И хай яно стоит тут. А мы ходим спать. Все. Это дробные кавалки я не хочу нават готовать. Их просто выкинем, бо там по 300 граммов, и это бескорыстно. Зразумело. Заверуха нам одразу все напаскудила. Давай так. Кладемся спать. Так. Медведя приготовали. Скоро сохнет. Мы завтра, калі прачнемся зранку, мы яшчэ спраўдзім наяўнасць лося. І калі яго не будзе, а хутчэй за ўсё яго не будзе,
мы наўпрост пойдзем да аэрадрому. Вось такія вось у нас планы. Грандыёзныя, калі так можна казаць. Спраўдзім, ці ўсё добра там з мясам. З вадою ўсё добра. Прыгатаванае. Бачыце, хлоп, яшчэ кілаграм. Учора 2, сёння яшчэ 1. Выдатная дзяўчына. Правда ж? Так, все гэта адсюль выкінуць. Каб яно тут не псавалася імгненна. Мы гэта проста вонкі вынесем і вось тут павыкідаем. Вось такія справы. Так. Вось так. Мне падаецца, гэтага нам надоўга тут хопіць. Вось, так што такія справы. На гэтым усё. Велічэзна ўсім дзякую. Такі велічэзны проста, з вялікай Д, з вялікай З і Я. А тут мы на Твічы пойдзем у рэйд. Так, да шляхетных нашых асобаў. Фоксі, дарэчы, Шаграэль і Рэйвен. Ну, гэты тыдзень давайте пачнем з Шаграэля. Усё. Таму пойдзем да яго ў госці, які перадавайце ад мяне яму прывітаннічкі вечаровыя, таму што я зараз пайду вячэраць. Вось. Чаго я вам зычу? Смачна паесці, ды і класціся спаць ужо, таму што вечар. Дзякую всім за прагляд, як заўсёды падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі хутка пабачымся, літаральна заўтра. Так што ненадоўга развітваемся. Усім пакуль.